Грунвальд, Ворша, Ягайла, Касцюшка, Міцкевіч, Манюшка, Паланез Агінскага, сам Агінскі і гэтак далей. Увесь гэты аграменны пласт фармаваў і беларускі, і польскі гістарычныя ландшафты. Разам з тым і агульныя траўмы нашых краінаў, падзел Рэчы Паспалітай, задушаны паўстанні, ссылкі ў Сібір, ГУЛАГ і рэпрэсіі. Беларусы з палякамі, на вялікі жаль, ляжаць у тых самых расстрэльных ямах у Курапатах ці пад Оршай. Але ёсць і іншы бок нашых вельмі багатых узаемаадносін. Польскія паны, паланізацыя, злы Пілсудскі, Бяроза-Картузская, санацыя, пацыфікацыя, армія краёва, урэшце Польшча да Ракава, а можа і да Бярзіны. Усё гэта страшылкі з лукоўскай пуцінай прапаганды, якія выцягнуты з шуфляды, бо зараз становяцца актуальнымі. То бок, канфліктныя і часам балючыя гістарычныя кейсы, на якіх спекулююць розныя азаронкі ці там гігены. Содержание экстремистов, милитаризация границы, убийство мигрантов. Чего только мы не увидели от нашей буйной соседки за последние годы. Исторически Польша всегда выполняла роль провокатора. Можна адмахнуцца, яны ж усё гэтай прапагандісты хлусяць, а можна самім разабрацца, што ж там насамрэч было. Як у сямейнай тэрапіі. Існуе варыянт замаўчаць старыя праблемы з блізкімі, а можна іх разабраць і асэнсаваць, каб ніхто іншы са злымі намерамі гэта не выкарыстаў. Мы канал «Загляне сонца». Давайте сёння абмеркуем самыя напружаныя моманты ў нашай супольнай з Польшчай гісторыі. 1385 год, вельмі даўно. Крэўская унія. Ягайла, як наш вялікі князь, падпісаў патрэбныя докі, узяў за жонку непаўналетнюю на той момант Ядзвігу, стаўшы каралём Польшчы і па сумяшчальніцтве вялікім князем літоўскім. Так пачынаецца гісторыя казуса пад назвай «Саюзная дзяржава», якая ад пачатку бачылася абсалютна па-рознаму палякамі, ліцвінамі і русінамі. Бо калі нашы думалі, што гэта раўнапраўны такі саюз, каб адбівацца ад крыжакоў і татараў, дык у Кракаве ўжо тады разумелі гэта як інкарпарацыю нашых земляў у склад польскай кароны. Паколькі шмат якія моманты былі не прапісаны ў Крэўскай уніі, той самы інтэграцыйны працэс зацягнуўся амаль на 200 гадоў, ажно да Люблінскай уніі 1569 году, у выніку якой і паўстала Рэч Паспалітая, што важна, абодвух народаў, польскага і літвінскага. Народаў у палітычным сэнсе, а не нацыю, то бок гаворка пра шляхту Польшчы і ВКЛ. Да Польшчы паводле той уніі таксама адышлі ўсе украінскія землі і Падляшша. Для беларусаў тут і цяпер кожная гісторыя якіх-кольвек саюзаў ці інтэграцыі гучыць вельмі і вельмі траўматычна. Давайте патлумачым, навошта тое аб'яднанне было патрэбна. Для сярэднявечча гуртавацца пад улады аднаго манарха абсалютна нармалёвая гісторыя. Плюс гэта ўсё бачылася нашым не як еўраінтэграцыя, а як сапраўдная вайсковая дапамога. На часы Ягайлы і Вітаўта супраць крыжакоў найперш. На часы Жгімонта Аўгуста ўжо супраць Масковіі, якая набрала моц, стала з кален і гэтак далей, гэтак далей. То бок, што ў нас вось зараз атрымліваецца? Украіне, напрыклад, патрэбна натаўская зброя і ракеты супраць маскалей. І нашым продкам у той час былі патрэбны польская конніца, гарматы і гэтак далей, супраць самых разнастайных ворагаў. Ці гэтая надзея спраўдзілася? Шчыры адказ часткова. Усё 16-17 стагоддзя наша краіна літаральна палае ад маскоўскіх набегаў. Не толькі Полачына і Магілёўшчына, але і глыбей у Украіну, Меншчына, Градзеншчына і Віленшчына. Нічога палякі глобальна не змянілі ў гэтай гульні, хоць і, безумоўна, дапамаглі. Тут ужо пытанне да вайсковых гісторыкаў, у якой меры і чаму не атрымалася стварыць нейкі там, не ведаю, купал, каб ніводзін маскавіт не дайшоў да Менску ці Слуцку. Бо глобальна, канешне, не атрымалася. Безумоўна, наша шляхта, яшчэ найчасцей праваслаўная, якая піша і чытае кірыліцы, карыстаецца старабеларускай мовай, была зацікаўлена польскімі шляхецкімі вольнасцямі. Калі па-сучаснаму, гэта такі мегапакет розных ільготаў і правоў плюс абсалютная недатыкальнасць. Ты можаш сыходзіць ад закону, бо тупа шляхціш, а не проста там баярын вайсковы, як за часамі Вітаўта. Вось прыблізна тут і стартавала паланізацыя. Найперш у плане рэлігійнага вызнання. Больш крутыя сем'і мяняюць праваслаўе на каталіцызм. Сапегі, Каткевічы, Валовічы, Вішневецкія, Сангушкі, Агінскі і гэтак далей. Ажно да дробных якіх-небудзь Міцкевічаў, гэта, дарэчы, продкі Адама, усе яны становяцца каталікамі. Бо праваслав'е і рускасць на той момант гэта ўжо брэнды стратэгічнага ворага Масковіі. І каб атрымаць добрую пасаду і быць
так бы мовіць, у бізнес-клубе, таксама трэба мець дачыненне да каталіцтва. Плюс адэкватная камунікацыя з прасунутымі чувакамі ў Кракаве, а там культура, рыцарскія турніры, сувязі і бабкі, патрэбна польская мова плюс лаціна. І не толькі табе, але і дзецям, пра перспектывы якіх, безумоўна, дбаюць адказныя бацькі. Канешне, часткова нашы людзі выступалі супраць гэтага. У выпуску, напрыклад, пра Сапегу, я вам вельмі раю яго да прагляду і таксама прашу падпісацца на нас. Дык вось, у выпуску пра Сапегу мы прывозілі адпаведныя прыклады, але працэс стаў надта шырокі і ўжо, на жаль, незваротны. На жаль, ці не на жаль, это ўжо самі вырашайце. Глядзіце, або ты з захадам і прымаеш польскасць /каталіцкасць, або застаешся ў сваёй культуры і уяўляеш сабе патэнцыйную пятую калону Масковіі. Гэта все тычылася не толькі магнацкіх родаў і шляхты. Паўстае пытанне царкоўнай уніі. Берасце, 1596 год. Як усё выглядае ў Вікіпедыі на беларускай мове? Культурная дэградацыя праваслаўя, узвышэнне праваслаўнай Масквы, імкненне дзяржаўных кіраўнікоў ВКЛ на ўмацаванне незалежнасці і памкненне Ватыкана на акаталічванне княства. Усё гэта спрыяе хуткаму правядзенню царкоўнай рэформы. То бок прыняццю уніяцтва. Уніяцтва гэта каталіцтва візантыйскага абраду. Насамрэч, гэта вельмі і вельмі непростая гісторыя з барацьбой за храмы і манастыры, якія людзі не хацелі аддаваць у Полацку, ці Віцебску, ці Магілёве. Апафеоз усёй гэтай драмы, насамрэч драмы, гэта забойства Езафата Кунцевіча. Там просто хорар, калі-небудзь, калі хочаце, мы пра гэта распавядзем. Напішыце, ласка, в каментарах, ці ёсць такое жаданне, адпаведнае жаданне. Гэтымі ўсімі супярэчнасцямі на рэлігійнай і моўнай глебах карысталіся вядомыя маскавіты. У нас быў выпуск пра Смаленск, і калі не памятаеце, я нагадаю, калі войскі Рэчы Паспалітай зашлі туды ў чарговы раз на пачатку 17 стагоддзя і пачалі вельмі жорсткую лацінізацыю і паланізацыю, мясцовыя людзі ачмурэлі. Ну, гэта ж чужое, на халеру яно нам патрэбна. То бок, жорсткія перагібы, якія толькі давалі казыры ў рукі ўсходнім суседзям, якія ўжо тады вельмі добра умелі ў прапаганду. Пра прыцясненне рускасці і праваслаўя пісаў у так званых прелесных лістках, чытай, агітках цар Алексей Михайлович, каб умоўныя магілёўцы адчынялі вароты менавіта ягонаму войску. Праз гэты дысбаланс намінальна Рэч Паспалітая дзяржава абодвух народаў, а па факце адзін народ галоўны, і вы здагадваецеся, які, дзяржава падышла да стану грамадзянскай, натуральна грамадзянскай вайны. І яно рэгулярна ўсё выбухівала, выстрэльвала, аслабляючы краіну і вядучы да гібелі непазбежнай. Тая ж казачая вайна на чале з Богданом Хмельніцкім акурат форма грамадзянскага пратэсту ў дзяржаве за правы руска-праваслаўнага насельніцтва. Зразумела, рускага праваслаўнага насельніцтва ў тагачасным разуменні. Для них земля, для них злота вольнасць, а рэшта быдло. Нашы сяляне і месячы да казакоў таксама недарэмна беглі, бо бачылі там ратунак. Карацей, такая сабе сітуацыя з усіх бакоў. Апафеоз паланізацыі, як ні кур'ёзна, Канстытуцыя 3 мая 1791 году. Ужо незадоўга да апошняга падзелу Рэчы Паспалітай, калі ад краіны, на жаль, мала што засталося. Палякі шануюць гэтую Канстытуцыю, а ўсё зразумела, ўсё нармалёва. Але для нас тая Канстытуцыя вельмі і вельмі спрэчная гісторыя, бо там цалкам знішчалася суб'ектнасць ВКЛ, ужо і без таго чыста фармальная. І даводзілася, што Рэч Паспалітая гэта раўно Польшча, а Літва, колішняя ВКЛ, ад мора да мора, усяго толькі край, рэгіён, месца прапіскі. Недарма маскалі ўвесь час пісалі і пішуць не пра падзелы Рэчы Паспалітай, а пра падзелы Польшчы, а далей пра польскія міцяжы супраць свайго панавання. Мы звыкліся, што часы расійскай імперыі гэта такая татальная русіфікацыя, але паралельна ідзе і паланізацыя, і прычым вельмі упэўнена ідзе. У пэўным сэнсе працэс узмацняецца, бо стае выбар. Прынамсі для адукаваных элітаў. Або ты за маскалёў і русіфікуешся, або калі за свабоду і заходняй каштоўнасці, справядлівасць, то паланізуешся. Тут пэўную ролю, безумоўна, выканаў Віленскі універсітэт, пакуль яго не закрылі маскалі ў 1832 годзе. Там гуртуецца наша эліта. Усе
усе гэтыя філаматы, філарэты, томашызаны, чачоты, славацкія, лілявеллі, міцкевічы, але па выніку, калі зусім быць шчырымі, але яны адтуль выходзяць палякамі, можна запярэчыць, і гэта цалкам нармалёва. Яны ж мясцовыя і цікавіліся народнай культурай, але ўсё мясцовае, ёсць меркаванне такое, яны ўспрымалі рамантычна, як хлопскую культуру, на якой можна напісаць 2-3 вершы, але ўсё роўна працягнуць лічыць сябе чоткімі палякамі. Выкрышталізоўваецца і геаграфічнае стаўленне. Літва, маўляў, такі самы рэгіён, як Галіцыя, Памор'е, Великопольска ці Малапольска. Усяго толькі рэгіён са сваімі моўнымі і культурнымі адметнасцямі, але Польшча. Узнікае такі панятак, як крэсы ўсходнія, усходнія памежныя тэрыторыі краіны. Туды залічваліся сучасныя літоўскія, беларускія і украінскія землі. Таму акурат у польскай мове ажно дагэтуль кажуць на Украіне, на Беларусі, на Літве, а не ў Беларусі і гэтак далей. Украінцы ж недарма ваююць з тымі ж самымі расіянамі, якія пішуць на Украіне, бо гэтак часцяком кажуць пра тэрыторыю ў складзе сваёй дзяржавы. Дык тое самае было і дагэтуль застаецца ў польскай мове. Мы не спецыялісты філалагічныя, мо мы не правы, напішыце, ласка, у каментарах. Добра, гэта ўсё сітуацыя з літамі. Для сялянаў таксама ўзнікаюць, вілы, назовем гэта так. Калі ліквідавалі унію, шмат хто адмыслова запісваўся ў каталікі, каб не ісці ў праваслаўны. Бо праваслаўе – гэта Масква. Але і каталіцтва крэпка польскае. Таму па рэлігійным крытэрыі і эліты, і сяляне ўжо былі падзелены на 2 праекты – расійскі і польскі. Для беларускасці, зразумела, тут месца проста не існавала. Што тычыцца паўстанняў супраць Расіі 1830-31, 1863-64 гадоў. Яны аб'ектыўна былі накіраваны на аднаўленне Польшчы, позняй Рэчы Паспалітай, у, зразумела, польскім прачытанні. Так нам прыемна казаць паўстанне Кастуся Каліноўскага, але ў Польшчы ніхто ў шырокім сэнсе ніколі не чуў пра такі тэрмін. А Каліноўскага ведаюць у Польшчы, зноў ж такі, ад сілы толькі адмыслоўцы, далёка не школьнікі. То бок Каліноўскі са сваёй беларускасцю быў хутчэй выключэннем сярод лідараў паўстання, за што, у тым ліку, яго і не вельмі любілі калегі па цэху. Гэтым жа тлумачыцца і абсалютная непапулярнасць паўстання 1863 году ва ўкраіне, бо польскамоўныя эліты там не маглі нічога прапанаваць праваслаўнаму сялянскаму люду, які іх бачыў чужародным элементам. А расійская прапаганда і адміністрацыя гуляла на гэтым. Тыпу, гэта ж польскія паны бунтуюць, каб вярнуць прыгоннае права, а вы не паддавайцеся на правакацыі. Ужо на пачатку 20-го стагоддзя, калі былі і беларускія кніжкі, і газеты, і нейкая літаратура, у польскіх колах адбываецца дыскусія. Ці ёсць беларусы, ці іх няма? Хто яны агулам такія? І тут уже былі як памяркоўныя пазіцыі з іх боку, так і вельмі радыкальныя. Кажуць, яшчэ перад Першай сусветнай такі чалавек, як Роман Дмоўскі, адзін з лідараў польскіх нацыяналістаў, зараз у іх гэта гераічная постаць, у гонар якога ў Польшчы названыя вуліцы і плошчы, пісаў, што беларусы і украінцы проста не дзяржаўныя народы, не здольныя ствараць свае ўласныя дзяржавы. У лепшым выпадку іх трэба акультурваць, то бок такая чыста каланіяльная рыторыка. Ёсць, напрыклад, яшчэ гісторыя, якую ў сваіх мемуарах узгадвае Зоська Верас. Маўляў, быў такі гурток беларускай моладзі ў Горадні, яшчэ перад Першай сусветнай вайной. Да яго далучыўся чэл з прозвішчам Бельмон, які па выніку і знішчыў усю дакументацыю таго гуртка. Аказалася, што Бельмон быў туды засланы польскімі арганізацыямі, каб пасці, і пасля прыкрыць гэтую всю справу. Мужчына гэты пазней загінуў у Катыні ад рук саветаў у 1940 годзе. Для палякаў ён патрыёт і герой. Для беларусаў, напэўна, вельмі спрэчная фігура. Наша сумесная гісторыя з палякамі настолькі аб'ёмістая, што я прапаноўваю разбіць гэты выпуск на 2 часткі. У другой будзе пра вельмі мне спадабалася сёння казаць, вельмі непростае 20-е стагоддзе. Важнае, цалкам можа падацца, што гэта такі антыпольскі выпуск, і мы тут сабралі максімум гаўна пра нашых суседзяў і сяброў палякаў. Не, але ў гістарычных дыскусіях нам варта разумець некалькі вельмі важных рэчаў. Нельга глядзець на пазіцыі мінулага з пазіцыю сённяшняга дня. З пазіцыі правоў чалавека, талерантнасці і свабоды для ўсіх і кожнага, з сучаснага разумення нацыі і нацыяналізму, бо нашы папярэднікі пра ўсё гэта тупа не ведалі. Польшча прайшла, як і іншыя краіны, складаны шлях эвалюцыі. Ад Польшчы для палякаў да канцэпцыі супрацы і ўзаемапавагі. Так, я цалкам з вами згодны, хто зараз спрачаецца са мной перад экранам свайго, перад маніторам сваім. Бывае, што некаторыя палякі правакуюць у беларусах сапраўды вельмі падобны на экзістэнцыяльны
экзістэнцыйны крызіс, калі просяць перадаляць на Украіну. Але гэта маргінальны ўзровень. Большасць еўрапейскіх відаў на жыхарства нашым экспатам выдала менавіта Польшча. Пра тое, як мы прыйшлі да гэтай кропкі ў другой частцы гэтага выпуска. Нагадваю, мы канал «Заглянне сонца». Давайце беларусець разам.